Калисти у 17-м стагодзе у маёнтку Марцінкевічы, што ў смаленскім ваяводстве, жыў слаўны шляхецкі род. Пачатак ён узяў ад некага Пятра з Дані, які пакінуў пра сябе добрую памяць, бо шчодра ахвяраваў на будаўніцтва касцёлаў. Гэты ладны і ўдалы рыцар, як распавядае легенда, пакахаў некалі жонку свайго караля, за што неўзабаве паплаціўся. Раўнівы кароль загадаў раскаліць у горане меч, прыкласці яго да вачэй дзёрзкага падданага і выгнаць ляпца прэч з каралеўства. Па волі лёсу трапіў сляпы рыцар да кракаўскага біскупа, які агучыў цану пытання. Тады, маўляў, вернецца з рук да Пятра, калі пабудуе ён на польскай зямлі 3 кляштары ды 7 касцёлаў. Узрадаваўся Пётр і разменьвацца на дробязі не стаў. Адбудаваў ажно 30 кляштараў і 70 касцёлаў, але відушчым не зрабіўся. Бо цо за дужа, то не здрову. Гадоў праз 200 Пятровы нашчадкі наўпрост забудуцца пра гэта, таму і праславяцца як асобы неардынарныя і эпатажныя. Але інакш, мабыць, не давялося б ім назаўсёды ўпісаць свае імёны ў гісторыю роднага краю. Зрок сабе рыцар датчанін усё ж вярнуў, паколькі, кажуць, памылку зразумеў. Зразумеў, што лепш менш рабіць, ды з большай верою, бо храмы Божыя з веры паўстаюць, а не з камянёў. Пасля ж ён ажаніўся, і нарадзіліся ў яго 2 сыны і дачка, ад якіх і пайшлі дуніны. Дуніны Ванцовічы, дуніны Баркоўскі і дуніны Марцінкевічы. Пад крыламі родавага герба лебедзь служылі айчыне і адказвалі перад Богам нашчадкі Пятра датчаніна. І Богу сведкі, анёлам-захавальнікам гэтай сям'і хапіла работы. Калі у Яна Дуніна Марцінкевіча і Марціяны з роду нядзвецкіх 4 лютага 1808 года з'явіўся сын, хлопчыка нават хрысціць прыйшлося двойчы. Свой першы абрад, няпоўны, Вінцэнт Якуб перанёс у Бабруйскім кафедральным касцёле ў дзень свайго нараджэння. Тады немаўля акрапілі толькі святой вадою, бо дзіця нарадзілася кволае. Другім разам, але ўжо як мае быць святымі алеямі, хлопчыка хрысцілі толькі праз некалькі месяцаў. Хто мог тады ўявіць, што гэтая брыдкая качаня стане адным з роданачальнікаў новай беларускай літаратуры? Маленькі Вінцэсь, ён быў шаляніца. І ён быў і настолькі нават неўтаймаваны, што нават калі госці прыходзілі, ён мог і сябе досыць вольна і паводзіць. За ягоныя неспакойныя паводзіны быў такі момант, што госці ўсе сядзелі, спажывалі полудзень, елі, а Вінцэсь, Дуніна Марцінкевіч, мусіў сядзець над перавернутай днішчам угару талеркай. І невядома, якія былі пакуты большыя ад голаду, як кажуць, ці ўсё такі ад сораму. Бацькі аўтарапінскай шляхты ўласнай зямлі ўжо не мелі. Фальварак Панюшкавічы над безыменным прытокам Беразіны арандавалі ў сваяка, магілёўскага біскупа, а пазней мітрапаліта ўсіх рымска-каталіцкіх касцёлаў Расійскай імперыі Станіслава Богуш-Сестранцэвіча. Менавіта пад яго крыло ў Пецярбург трапіць рана асірацелы Вінцук. Дзядзька па мацярынскай лініі Богуш-Сестранцэвіч быў не толькі чалавекам ад царквы, але і чалавекам ад навукі. Вучоны славіст, літаратар, член Расійскай акадэміі, ён старанна ляпіў з маладога Вінцэнта высокаадукаваную асобу. Юнака ж на пачатку пацягнула ў медыцыну. Малады Дунін Марцінкевіч паступіў, як лічаць сёння, даследчыкі ў Пецярбургскую медыка-хірургічную акадэмію. Але вучобу прыйшлося пакінуць. І па прычыне вельмі празаічнай для будучага драматурга практыка ў анатамічным пакоі драматычна і скончылася. Студэнт сам леў пры ўскрыцці. Не здолеўшы прэпарыраваць целы, Дунін Марцінкевіч узяўся прэпарыраваць лёсы. І мэтанакіравана пакрочыў па юрыдычнай лесвіцы, змяніўшы імперскую сталіцу на будучую сталіцу роднага краю. Гэта заўсёды магло прынесці рубель, бо не здарма ў нашым і народзе ёсць прыказка, што калі ёсць грошы, судзіся, так сказаць. І Дунін Марцінкевіч, які быў задзейнічаны ў шмат якіх працэсах, выйграваў досыць паспяхова. Можна сказаць, што гэта стала як бы сямейным бізнесам, паколькі цесць ягоны Юзеф Барановскі, ён якраз быў дыпламаваным такім рэентам.
покольки Луи Дагер пропоновал свету свою головную выноходку поздней, про знешность молодого Дунина Марцинкевича сведчить только запись у замежным пашпорте. А там усё стипло. Твар округлы, вочи блакитные. Хиба что у особливых прикметах, однако, трохи сутулы. Ну, вельми тактично. С легендарного романа Владимира Короткевича «Колосы под серпом твоим». На краешку канапы, у кутку, сидел, зручно утиснувшийся в мягкую подушку, небы потонувший в ей кругловатой фигуркой, маленький, добродушный горбун. Зернувший на его, нельзя было не сказать: «Ах, який добрый человек!» У 1831-м образ звонара собора Парижской Божьей Матери был самым, что ни на есть, новоспешенным. Роман Гюго только вышел с друку. У империи его еще не ведали. Але природные даденные не перешкодили 23-годовому Дунину Марцинкевичу взять шлюб с дочкой адвоката Юзефой Барановской. На Беларуси кажуть, коли твой судженный, то он добрый, навод узятый злуженный. А там было и горячее почуццё, и бадай что шекспировская история. Бо свою нарочоную, дитяткой, якой не исполнилось и 16, горбун попросту скрал у батьков. Тады одним таким местом схроном были гэтые кляштары, это значит и монастыры. Тут Дунин Марцинкевич вышел на сустрэч гэтай своей будущей тещи Барановской, фактично с ножом, але наставленным на себе, сказал, что коли вы отберете у меня свою Юзефку, то я отберу у себе житё. Меркуйте сами, что все ж таки это было по каханню. Я думаю, что вот эта любовь, она и проявилась в сутности в его мастацких творах. Может, навод у некотором сенсе у наивных, особливо у первых у его творах, коли он верил в человечность, коли он верил у лепшего. Іншая справа, што абураныя бацькі матэрыяльна маладых не падтрымалі. І праз некалькі месяцаў пасля вяселля Юзефка, як жывы вексель, паедзе разам з мужам да ўласных сваякоў пазычаць грошы на далейшае жыццё. Сітуацыя, калі паразважаць, парадаксальная. Бо Дунін Марцінкевіч прыходзіўся сваяком знакаміцейшым родам Расійскай імперыі. Жонкай яго брата Ігната Мацвея была княгіня Валконская. Яшчэ 13-гадовы Вінцэнт Якуб стаяў пры алтары сярод ганаровых сведак у дзень шлюбу брата з княгіней Лізаветай. Хутка Дунін Марцінкевіч абзавёўся семярымі палавах і ўжо ў 32 гады набыў не без дапамогі цесця маёнтак Люцынка пад Мінскам. У гэты ж момант Вінцэнт адыходзіць ад спраў дзяржаўных і пачынае займацца прыватнай юрыдычнай практыкай. Ён падарожнічае па ўсёй Беларусі. Менавіта ў гэты перыяд практыкуючы юрыст з галавою акунаецца ў літаратуру. Першы прафесійны беларускі пісьменнік. Так назовусь Дунина Марцинкевича сучасная літаратуразнаўцы. Професійны не ў тым сэнсе, што творчасць давала яму сродкі для жыцця, наадварот. Ён па вялікім рахунку меў ад гэтага адны страты, а професійны, таму што лічыў пісьменніцкую справу галоўнай у сваім жыцці. Вот калі мы гаворым пра літаратуру былую, да, вот гэтага новага перыяду, то мы па словах Міхасяла Разрука гаворым пра асобныя творы, пра асобных творцаў, разумееце? А тут мы ўжо гаворым пра пісьменніка сапраўднага, які быў, калі ў шырокім плане гаварыць, асветнікам свайго часу. Першымі творамі Вінцэнта Дуніна Марцінкевіча сталі «Увага» – польскамоўныя лібрэта для аперэт на музыку Станіслава Манюшкі. З усіх яго пачатковых спроб пяра да нашых дзён дайшла толькі адна арыя з аперэты «Рэкруцкі яўрэйскі набор». Дарэчы, аўтар лібрэта тады не толькі працаваў поплеч з кампазітарам, але і не пажадаў назіраць за відовішчам у закуліссі. Ён не пагрэбаваў і выйшаў на сцэну ў ролі старога габрэя. І як адзначыў рэцэнзент у мінскіх губернскіх ведамасцях, гэтая роля і сам Марцінкевіч на сцэне быў усіх забаўнія. Такія слаі грамадства, як магнаты, дваранства, яны ніколі не былі акторамі. Гэта было ўсё ж такі прафесія больш ніжэйшых слаёў. Таму спраду ён так трошку заігрываў з публікай. Патомны шляхціц Дунін Марцінкевіч смела забіваў стэрэатыпы, але практычна разумеў, што стварыць тэкст мала, яго трэба як мінімум надрукаваць, а затым зразумела увасобіць на сцэне. Таму, як толькі больш-менш распісаўся, драматург упэўнена распачынае супрацоўніцтва з выдаўцамі.
Вынікі яго і сёння застаюцца загадкавымі для літаратуразнаўцаў. Вось у 1846 годзе у Вільні асобным выданнем выходзіць у свет лібрэта унікальнага музычна-драматычнага твора – першай беларускай оперы «Ідылія». Гэта па мерках не толькі 19-га, але і 21-га стагоддзя імгненны дэбют. Я як даследчык не маю ніякіх брыльёнаў і чарнавіку, а тут адразу ў чалавека і выходзіць кніжка. Паверце мне, нават у наш час малады паэт ідзе да сваёй першай кнігі спакваля. У Дуніна Марцінкевіча гэтага няма. У яго адразу выходзіць, як кажуць, кніжка, да яшчэ ў цвёрдай вокладцы, што сучасны чытач ацэніць. «Ідылія» на музыку Манюшкі і Крыжаноўскага, якім Марцінкевіч старанна дапамагаў, недарэмна стала прынцыповай з'явай новай беларускай літаратуры. Па сюжэце, які, дарэчы, нагадваў пушкінскую барышню-крестьянку, у Дуніна Марцінкевіча, аднаго з першых, разам з панамі на авансцэну выходзяць прыгонныя сяляне. І калі паны прадказальна выказваюцца па-польску, сялянам сваім драматург упершыню ў літаратурным творы дазволіў шчыра размаўляць па-беларуску. Некаторыя даследчыкі закідвалі яму, што занадта часта і густа і гучаць гэтыя фальклорныя прыказкі і прымокі, то хачу сказаць, што якраз у нашым народзе, які не ведаў тады ні матаў, а былі толькі якраз вот такія праклёны, народныя выслові і мудраслові, Дунін Марцінкевіч тут выступае арганічна. Размаўляць па-свойму сяляне на сцэне размаўлялі. Вось толькі і пісалася лібрэта лацінкай. Бо на той момант старажытная традыцыя кірылічнага кнігадрукавання была перарваная. А па-беларуску афіцыйную справаздачу не вялі ўжо амаль паўтара стагоддзі. Аднак, як бы там ні было, для свайго часу Дунін Марцінкевіч зрабіў сапраўдны подзвіг, бо узняў народную гаворку да ўзроўню пісьменніцкай мовы. Выдавецтвы, зразумела, мастацкі прарыў не ацанілі і друкаваць падобную творчасць адмовіліся. Пісьменнік упарта цярпеў злыя насмешкі, нёс значныя матэрыяльныя выдаткі, выпускаў кнігі за свае грошы, але не адступаў. Няхай што хочуць гаворыць, але ж гэта я першы паэзію нашага сялянскага люду апрануў у шаты народнай эстэтыкі, увёў на сцэну жыцця і пакінуў у шэрагу твораў айчыннага пісьменства. Чым і ганаруся, пісаў Вінцэнт Дунін Марцінкевіч. У ідылічнай оперы Дунін Марцінкевіч стварыў вобраз ідэальнага пана, здольнага палюбіць сялянскую дзеўку, а праз яе ўсіх сваіх сялян. Пры гэтым аўтар колка высмейваў фанабэрыстасць шляхты і яе сляпое захапленне ўсім французскім. Канешне, першы класік новай беларускай літаратуры быў у пэўнай ступені ідэалістам. Аднак дурнем не быў ніколі. Прыгожая сялянка ўрэшце рэшт аказваецца пераапранутай паненкай. Кесару Кесарова. Ды і акцэнт драматург ставіць не на вобраз добрага пана, а на вобраз селяніна Навума Прыгаворкі, у ролі якога асабіста выходзіць на сцэну, а пасля і падпісваецца гэтым імем, як псеўданімам. І гэта патомны шляхцюк. Неймаверна. Лібрэта першай беларускай оперы хутка набыла народную папулярнасць і неаднойчы перапісвалася ад рукі. А вось надрукаваныя 600 асобнікаў сялянкі не разышліся і праз 6 гадоў. Гэта не парадаксальна. У пачатку 19-га стагоддзя, што зразумела нам дарэчы і сёння, кнігі каштавалі нятанна. Калі праз 6 гадоў, у 852 годзе, ставілася першая і пастаноўка, і публічная гэтай сялянкі «Ідылія», вядома, што ён прасіў віленскага і выдаўца тэрмінова прышліце мне ўсё, што асталося з гэтых рэшткаў, колькі ўвойдзе на пут. Пут 16 кіло, калі кніжка вагой была грамаў 300, дык гэта можна сказаць, што ён адразу, Дунін Марцінкевіч, папрасіў паўсоткі асобнікаў. І паверце мне, паўсоткі асобнікаў нават на сённяшняй прэзентацыі прадаць, гэта немалое дасягненне. Вядома дакладна, што прэм'ера адбылася дзесь у Мінску. Гэта было 9 лютага 1852 года у мінскім, на сцэне Мінскага гарадскога тэатру, так званым доме Полака. І пастаноўку ажыццяўляла не прафесійная трупа, гэта быў тэатр самога Вінцэнта Дуніна Марцінкевіча, які ён сабраў у сваім фальварку ў Люцынкі. Уласны тэатр, як гучыць. Але на практыцы гэта быў хутчэй аматарскі драмгурток.
У склад трупы уваходил сам Винсент, драматург, организатор, режиссер и актер у одной особи. Две ягоные дочки и сын, а так само минские интеллигенты. Отрымливалось свыше 20 человек. Происнавал этот коллектив около 10 годов, и именно он лечится первым национальным театром сучасного типа. Дунин Марцинкевич был человеком, который ведал вельми добра людей и ведал час. И каб донести вот свой внутренний свет, свои думки и свои почутці, можно, конечно, просто написать книгу и потом неким чином эту книжку продать, распаўсюдзіць, довести до розуму, до читача в першую чаргу, так? А самый легкий шлях вот в этом плане – это зрабіць постановку. Это запросить людей на відовішча. Тем более, что видовище у нас на территории Беларуси – это традиционная справа. И вот в этом плане, мне думается, что Дуні Марцінкевіч как раз пошел от традиций народных. Театр Дуніна Марцінкевіча был вельми демократичным. Публика ведала, что на сцене обовязково з'явится актерствовать сам автор пьесы, а сялянский хор из Люцинки заспевая под оркестр. Однако деятельность коллектива Дуніна Марцінкевіча улады заборонили после первой же постановки «Сялянки». Ці могло это спынить сапраўднага фаната мастацтва, который служил своей родиме, как мог и разумел. Керовник трупы разом с дошками упрахся в воз с декорациями и пешу отправился на сельские гастроли. Усё гэта адбывалася, не гледзячы на складанае фінансавае становішча антрапрэнёра. Бо з моманту набыцця Люцынкі з бегам абставін Дунін Марцінкевіч апынуўся ў пазыковай яме, выкарабкацца з якой не здолеў і да канца жыцця. Рэшткі яго абавязкаў выканаюць дзеці, ўжо пасля смерці літаратара. Аднак на час прэм'еры «Сялянкі» ў Дуніна Марцінкевіча наперадзе быў доўгі шлях. А спектаклі аматарскага тэатра на суперакуладам нелегальна ладзіліся ў розных гарадах Беларусі, ажно да 1856 года. Дрэва Дуніна Марцінкевіча, у адрозненне ад іншых наших вядомых літаратараў 19-го стагоддзя, самая высокая, гонкая, на польскую мову пінскую шляхту пераклала прапраправнучка Дуніна Марцінкевіча Барбара і Крыжанская, чарнавецкая. Дачка Дуніна Марцінкевіча Каміла і яго сын Мираслаў – таленавітыя піяністы. Яшчэ ў падлеткавым узросце яны выступалі з канцэртамі ў Мінску, Вільне, Кіеве і Варшаве. Каміла пазней нават пачала пісаць музыку. А клапатлівы бацька ў 1851 не пасаромеўся звярнуцца да будучага імператара, вялікага князя Александра Мікалаевіча, з прашэннем залічыць яго перспектыўных наследнікаў у Парыжскую кансерваторыю за казённы кошт. Без малога імператар, аднак, просьбы не пачуў. Быў у жыцці Дуніна Марцінкевіча шчаслівы час, калі яго творы, менавіта паэтычныя, выходзілі адзін за адным. Першым цалкам беларускім з іх была напісаная ў 1855 годзе паэма «Гапон». Я думаю, што гэта быў у пэўным сэнсі пераходны твор. От ад пачатковых яго твораў да той жа пінскай шляхты. То есть тут ўжо ёсць пэўныя ваганні, разумееце, у поглядах самога, можа быць, Дуніна Марцінкевіча, ці паступовы пераход да яго будучых поглядаў і яго ўвасабленні гэтых поглядаў у літаратурнай творчасці, у літаратурных творах. Дунін Марцінкевіч стварыў фактычна маніфест новай беларускай літаратуры. Выказаў думку, што сацыяльнае раздзяленне грамадства – рэч умоўная. І зацвердзіў асноўным героем менавіта чалавека з народа, жыццё якога мае вялікую каштоўнасць ва ўсіх сваіх праяўленнях. Яшчэ 6 гадоў і з'явіцца імперскі маніфест Александра II разам з палажэннямі пра сялян. І яны на пачатку хаця б на паперы атрымаюць свае чалавечыя правы і свабоды. Зразумела, праліцца яшчэ шмат крыві. А некаторыя тагачасныя творы Дуніна Марцінкевіча ўбачаць свет толькі ў сярэдзіне 20-го стагоддзя. Не будзе надрукаваны пры жыцці літаратара яго выдатны пераклад на беларускую мову знакамітага пана Тадэвуша. Праўдзівая карціна жыцця ў Беларусі пачатку 19-го стагоддзя, пададзеная народу родным словам, не ўбачыць свет у Вільні ў 1859-м. Тады першыя два раздзелы з 12 ўжо нават былі набраныя і збрашураваныя, але ў апошні момант цэнзура выхад забараніла, і амаль увесь тыраж знішчылі, фармальна з-за таго, што тэкст быў пададзены лацінкай.
Дунін Марцінкевич Головному цензурному комітету. В наших провинциях из 100 крестьян, наверное, можно найти 10, которые хорошо читают по-польски. Когда напротив из 1000 на силу сыщется один, знающий русский язык. То есть, напечатав какое-либо белорусское сочинение русскими буквами, смело можно запереть оное в сундук. Цензоры из Петербурга застались неумольными. Беларускамоўны пан Тадэвуш выйшаў у свет у петербургскім выдавецтве «Загляне сонца ў наша аконца» толькі праз 20 гадоў пасля смерці Дуніна Марцінкевіча. За год да таго, як беларускі люд пачуў песні купалаўскай жалейкі. Апошняя, надрукаваная пры жыцці Дуніна Марцінкевіча кніга, што выйшла ў знакавым 1861-м, паэтызавала мужнасць і гераізм продкаў сучасных беларусаў у барацьбе з захопнікамі. Тут усё зразумела. Аўтар кнігі быў патомным шляхціцам. Па законах шляхецкай годнасці выхаваў ён і ўласных дзяцей, што яму пазней настойліва прыпомніць часовы палявы аўдытарыят, які расправіцца з паплешнікамі Кастуся Каліноўскага. Дуніну Марцінкевічу давалася і характарыстыка, што гэты чалавек з'яўляецца бясспрэчна першым завадатарам усіх беспарадкаў, аднак па-езуіцку, па-майстэрску здолее захоўваць свае ўчынкі. Вінцэнт Дунін Марцінкевіч глядзіць у вочы нашчадкаў з двух захаваўшыхся фотаздымкаў, якія зрабіў напрыканцы 1860-х вядомы мінскі фатограф Антоній Прушынскі. На адзіночным здымку літаратар у чамарцы з саматканага шэрага сукна з цёмнымі гарызантальнымі палоскамі на грудзях і стаячым каўняром. Гэта адзенне паўстанцаў 1863-га, і гэта відавочны выклік. Яшчэ ў 1861 годзе жандары склалі спіс удзельнікаў палітычных дэманстрацый у Мінску. Першым нумарам значылася дачка класіка Каміла Дуніна Марцінкевіч, другім нумарам ішоў фатограф Прушынскі. Паласатая форма надта пасавала беларускаму літаратару. Ён больш за год прабыў у мінскім астрозе за аўтарства антыўрадавых брашур. Але галоўная віна прадбачлівага драматурга пацверджана не была. І арышт афіцыйны змяніўся штрафам і арыштам хатнім. Сам Дунін Марцінкевіч за свой жыццёвы час шлях ён памяняў погляды на, можа быць, прынцыпы адлюстравання жыцця і рэалізм. Ён ужо стаў больш моцны ў апошнім творы Дуніна Марцінкевіча. Ось як цябе зваць мужыком ці панам, як ёсць што забраць, будзеш аматранай! Менавіта ў мінскім астрозе ў Вінцэнта Дуніна Марцінкевіча нарадзілася ідэя пінскай шляхты, якая лягла на паперу ў 1866 годзе ў Люцэнцы. Гэты фарс-вадэвіль, як вызначыў жанр сам пісьменнік, лічыцца лепшым з яго твораў. Тут, як раней у ідылі, высмейваецца шляхецкая фанабэрэя, але з ёй і страх дробнай шляхты перад уладамі і несправядлівы суд. Это Тихон Протасовицкий с Исослинным. Жонка, жонка, хрен тебе в очи. Я больше, ну, я под 100% уверен, что как дошло до публичной постановки этой пьесы, то Дуня Марцінкевич выконал бы именно эту роль. Але пінскую шляхту сучаснікі Дуніна Марцінкевіча не ўбачылі. Да канца свайго жыцця гаспадар Люцэнкі пісаў у стол, ці дакладней у вялікі куфар, як расказваў пазней Ядзвігін Ша. Вядомы беларускі літаратар, які калісьці вучыўся грамаце пад кіраўніцтвам яшчэ адной дачкі Марцінкевіча – Цэзарыны. Унучкі ж пачынальніка новай беларускай літаратуры таксама распавядалі нашчадкам пра свайго неардынарнага продка. Интернета ніякага і не было, у газеце магчымасці друкавацца не было, так вот такі быў абразок, што Дунін Марцінкевіч выходзіў на ростані, на скрыжаванне дарог, і ён сялянам раздаваў свае напісаныя рукапісныя творы. Вось толькі большая частка тады напісанага не захавалася. Але і тое нямногае, над чым злітаваўся час, уражвае. Дунін Марцінкевіч каля 40 гадоў смела і апантана тварыў беларускую літаратуру і пакінуў пасля сябе оперы і паэмы, камедыі і сатырычныя творы. Хто на пачатку 19 стагоддзя мог уявіць, што брыдкая качаня, якое расправіла крылы ў Панюшкавічах, узнімецца ў асветніцкія нябёсы магутным лебедзем?
Звыш 200 гадоў таму гэта падалося б казкай, але сёння і літаратуразнаўцы, і тэатральныя рэжысёры ведаюць, што майстар эпатажу Вінцэнт Дунін-Марцінкевіч быў якраз з тых бліскучых талентаў, для якіх усе жанры добрыя, акрамя сумнага. Тое ж тычылася і яго ўласнага жыцця, пра якое пісьменнік шчыра казаў. Што мне Вена, Мадрыд, што мне Лондон туманны. Больш за ўсё я бацькоўскаму краю адданы.